Вітаю вас, ви на каналі Радіо Рація, агляд новинаў тыдня. Хоць самае цікавае, што здарыцца на наступным тыдні. Шаноўныя сябры, мне здаецца, што зараз на нашых вачах палітычная кар'ера Владзіміра Пуціна ідзе да свайго закату. А за Пуціным у хуткім часе і Лукашенка. Паглядзіце, што здарылася з гэтым парадам. Як толькі стала вядома, што украінская эскадрылья можа ўзяць удзел у паветранай частцы гэтага параду, што здарылася? Здавалася б, нацягнуць супрацьпаветранай абароны, ніякія дроны там не даляцяць да Масквы. Але паглядзіце, у 25-м годзе на параду Маскву прылятаў Кім Чен Ын. А ў гэтым годзе галоўны госць гэта Александр Лукашенко. І то там ледзьве не на каленях стаяць, каб толькі Александр Лукашенко прыляцеў. Што ж это робіцца? Яшчэ ёсць адзін прэм'ер-міністр Славакіі Фіца. Ну, калі ён туды паедзе, ужо ён заявіў нібыта, што у парадзе не буду браць удзел, так дзесьці пастаю за кутом, у бінокль паразглядаю. Не думаю я, што ён прыляціць. Ну, калі прыляціць, гэта палітычнае самагубства проста. Ну, хто там яшчэ? Там Абхазія, Асетія, Рэспубліка Сербская ў складзе Босніі і Герцагавіны. Ведаеце ўвогуле такую дзяржаву, так? Ну, з Лаоса дэлегацыя прыляціць, з Малайзіі. Ну, это ребята там любяць такія вось садамазахістска канібальныя тэмы. Вот яны прыляцяць. Вот такі прадстаўнічы парад. Карцінкі не атрымаецца. Это просто палітычнае самагубства. Вось папомніце мае словы. Так думаюць не все. Некаторыя шальцы каманды Радіо Рацыя, яны больш стрыманыя. Давайте і раскажам пра навіны тыдня, больш такі альтэрнатыўны стрыманы варыянт. Я пачынаю. Рацыя. У выходныя все будуць абмяркоўваць парад на 9 траўня ў Маскве, удзел у паветранай частцы параду украінскіх дронаў, чаму эскадрылья даляцела ці не даляцела, як выглядаў Пуцін, як выглядаў Лукашенка, хто быў, каго не было. І гэты парад цікавая падзея. Для Лукашэнкі гэта традыцыйна небяспечная дата, а не свята. Усё пачалося з 20-го года, яшчэ да выбараў, калі раскручваўся ковід. Фюрер захацеў паказаць Пуціну, які ён круты, праводзіць параду Менску, пакуль Пуцін без парада ў бункеры. Пуцін закусіў вудзіла і вельмі падобна умяшаўся ў выбары ў Беларусі ў 20-м годзе, каб паставіць Лукашэнку ў адназначную пазіцыю васала. У 23-м годзе на парадзе ў Маскве Лукашенко не змог прайсці 300 метраў да трыбуны, вы памятаеце? Падвозілі машынай, сядзеў як на цвіках з няшчасным хворым выглядам. Ягонае кепскае здароўе тады не абмяркоўваў толькі лянівы. І вось парад у Маскве 2026. Фармат абы правесці. Паказаць велічнасць Расіі ўжо няма сэнсу. А сітуацыя для дыктатараў не пазайздросціш. Цягам вайны ва ўкраіне, якая ўжо працягваецца даўжэй за вялікую айчынную, перамогу ў якой яны адзначаюць, Пуцін не змог захапіць нават Данецкую вобласць. Сёння для выжывання яму крытычна патрэбныя Лукашенка і беларускі плацдарм. А Лукашенку гэта не патрэбна. Ён будзе імітаваць, выкручвацца, Пуцін пра гэта ведае. І як бы з Александром Рыгоровичам чаго не здарылася, у Менску па вяртанні з гэтага парада. Вось што цікава. Давайте сашыць за Лукашэнкам. Дарэчы, за Пуціным таксама з'яўляюцца інсайды са спасылкай на выведкі, што для Пуціна актуальныя пагрозы звязаныя з магчымымі замахамі або нават дзяржаўным пераваротам. Называюцца магчымыя выканаўцы. Экс-міністр абароны Шойгу. Пуціна ўжо не любяць карацей, як раней, з ім можа здарыцца тое, што і з імператарам Мікалаем II. Каб унікнуць канца, яму патрэбныя Лукашенка і Беларусь. А гэта сведчыць, што ў Беларусі наперадзе лёсавызначальныя падзеі. Рацыя. Подписывайтеся на YouTube канал Радіо Рацыя перад гістарычнымі падзеямі. Самі ацэньвайце бяспеку, калі небяспечна, проста праглядайце відэа да канца. Удзельнічайце, дапамагайце. Цяпер пра цікавыя дэталі. Яшчэ 12 красавіка інфармацыйнае агенцтва Белта паведаміла пра тэлефонную размову Пуціна і Лукашэнкі, што абмяркоўвалі трохбаковую супрацу Беларусі, Расіі і КНДР. А дзе Іран, дзе Кітай? А што нам прыўнясе Паўночная Карэя? Судовую рэформу, каб без фармальных судоў кідаць людзей у роў з шалёнымі псамі? Можа быць, там квітнее эканоміка, некаторыя людзі там не ведаюць, што такое электрычнасць. Не, Пуцін хоча ўмацавацца войскамі Кім Чен Іна для новых паходаў. І праблема ў тым, што гэтыя паходы праз Беларусь. І лукашэнкаўскія войскі ў дапамогу. Так хоча Пуцін. Каб праводзіць аперацыі па ўкраіне альбо па краінах НАТО ў Еўропе, каб атрымаць нейкія перамогі.
Без перамог Пуціна скінуць. Глядзіце, каб не падчас гэтага парада на нашых вачах. Ну а для Беларусі гэта варыянт апакаліпсісу, калі ўсё так будзе. Кім Чын Ын не супраць, дарэчы, гэтага плану. На гэтым тыдні ў панядзелак 4 траўня стала вядома, што падчас з'езду моладзі ў Пхеньяне дыктатар КНДР заявіў, што цалкам падтрымлівае Расею. Ён маральна рыхтаваў моладзь вось публічна да абароны Паўночнай Карэі. Тлумачу. Кім Чын Ын збіраецца высылаць новыя кантынгенты ў падмогу Расеі, калі Пуціна не замошаць на парадзе. За нейкія прэферэнцыі, нешта рыхтуецца. Гэтага ж чакаюць ад Лукашэнкі. А гэта варыянт вайны ў Беларусі. Ці прынамсі удараў па Беларусі, дай Бог, каб не ядзернай зброяй. Бо, як вядома, французы і палякі не так даўно адпрацоўвалі ядзерныя ўдары субстратэгічнай зброяй па цэлях у Беларусі. То бок сочым за мабілізацыяй, за з'яўленнем новых кантынгентаў у нашай краіне. Затым заб'юць на парадзе там ці пасля парада Пуціна ці не. Што там з Лукашэнкам? Калі гэтая тэндэнцыя будзе мець месца з канцэнтрацыяй войскаў у Беларусі, то альянс Масква, Пхеньян, Менск замахнуўся на новыя войны з Беларусі. Гэта все разумеюць. У Польшы ўздоўж межаў з Беларусю праводзяцца вучэнні і канцэнтруюцца кантынгенты. Прэзідэнт Украіны менш тыдня таму папярэдзіў Лукашэнку. Напередодні була доволі специфічна активність на ділянках кордону України та Білорусі з боку Білорусі. Уважно все фіксуємо, все контролюємо. Якщо буде потрібно, ми будемо реагувати. Україна готова захищати своїх людей, свій суверенітет, і кожен має це розуміти, кого намагається втягнути в будь-яку агресивну активність проти України. Лукашенко перад выбарам, хоць выбар ён даўно зрабіў, не проста так рыхтаваўся сцэнар эвакуацыі з Беларусі. На тле таго, што збіраецца абваліцца эканоміка Расеі, да якой прывязаная эканоміка Беларусі, трэба разварочвацца ў бок захаду, што Пуціну спрымае як здраду. І калі Александр Ігорович надумае абкруціць Пуціна, гэта рызыка пагібелі. Таму сочым за гэтым парадам і за тым, што будзе пасля яго. Калі ж Лукашенко ўвяжацца ў захопніцкія планы Расеі і Пуціна вось па поўнай, то на Беларусь нацэленыя украінскія дроны і ракеты, а над Балтыяй летаюць знішчальнікі з ядзернымі ракетамі ASMP. Усе пільна сочаць за Беларусю. На тле ўсяго апісанага сітуацыя ў Беларусі, хоць пакуль і выглядае стабільнай, робіцца ўсё больш некантраляванай. Пра што на гэтым тыдні ў эфіры радыёрацыя заявіў Вадзім Кабанчук, адзін са стваральнікаў полка Каліноўска, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінета па нацбяспецы і абароне. Давайте прыгадаем. При любых раскладах Беларусь становится ареной боевых дзеянняў, плацдармаў для накаплення, логістычнага забеспячэння і ўварвання в суседнія краіны. Але ў дамы не будуць гэтыя дроны і ракеты патрапляць. Гэта супутны этот дэмэдж, урон. Ён прысутны на кожнай вайне. На жаль, на кожнай вайне гіне грамадзянскае насельніцтва. Вы казалі пра ўстойлівасць лініі фронта. Дзе той фронт будзе праходзіць? Што ў Беларусі? Справа тым, што лінія фронта гэта зараз мяжа Украіны з Беларусю. Яна была актыўна ў 22-м годзе, і яна можа актывізавацца з новым гэтым сцэнарам эскалацыі. Як вы думаеце, от пачацца можа рэальна ўжо праз месяцы? Ну, уласна, суб'ектыўнае маё меркаванне, што не, але сітуацыя цягам гэтага года сітуацыя можа выйсці ўжо з-пад кантроля, і мы пабачым уже рэальную падрыхтоўку да гэтага сцэнара. Сітуацыя ідзе да варыянтаў, якія пэўны час таму апісваў Зянон Пазняк, мне так здаецца. Напрыканцы вайны і Пуцін і Лукашенка будуць у жаласным стане. Эпоха калгасна-ФСБшных рэжымаў сыходзіць у нябыт на нашых вачах. Пытанне, што перад гэтым адбудзецца ў Беларусі. Акрэслю лёгкі варыянт на выпадак, калі ў Беларусь будуць заводзіцца новыя кантынгенты. Гэта дронавыя ці дронава-ракетныя ўдары па НПЗ ў Мозыры, па Наваполацку, па Гроднай Азоце, па аэрадромах, па вайсковых аб'ектах, па заводах, якія працуюць на вайскова-прамысловы комплекс, уключна з Белазам. Эканомікі не стане, а пакуль беларускі рубель працягвае ўмацоўвацца ў адносінах да даляра. Хто б мог падумаць? Фасад лукашэнкаўскай эканомікі пакуль выглядае цвёрдым, як алмаз. Заяўляецца, што сярэдні заробак у межах 3000 беларускіх рублёў. Агонь!
Сакрэт просты, эканоміка Беларусі прывязаная да расейскай. А там з пачаткам вайны ва ўкраіне як бы імкнуліся адвязацца ад даляра, імкнуліся да нейкай аўтаномнасці. Хай бы так пакуль і працягвалася, я маю на ўвазе Беларусь, так, каб нічога не абвалілася, каб галеча не здарылася. Але гэта азначае, што калі ўсё пачне валіцца, а такіх сігналаў ўсё больш і больш, то абваліцца адразу і з грукатам. Эфект на Беларусь будзе імгненны. Гутарка пра варыянты горшая, чым на пачатку 90-х, нават без дронава-ракетных удараў. Але пакуль гэта толькі развагі ў Ютьюбе, не будзем вас падманваць. У моманце Лукашенка хоць і цынічна, але зарабляе на вайне. Некаторыя эканамічныя паказчыкі ў Беларусі б'юць рэкорды. Вось меркаванне эканаміста Ярослава Романчука. Лукашенко атрымаў адзін яшчэ падарунак ад Крамля, і ён з'яўляецца галавою сваёй ЗАО «Сям'я». Ён, па сутнасці, зарабляе багата грошай на вайне. 21 год эканоміка Беларусі была 63 мільярды, цяпер 92. Гэта абсалютна рэкордны паказчык. Ніколі ў Беларусі ВВП на населення не было больш за 10 тысячаў, як мы маем в 25 годзе. І, безусловно, з аднаго боку, ён чакае, каб ён не хоча, каб вайна скончылася, таму што ён зарабляе. З другога боку, ён бачыць, што калі прайграе Пуцін, ён прайграе, ну тады канец яму. І вось ён сядзіць паміж гэтымі двумя мэтамі сваімі і думае, што яму лепш абраць. А паколькі ён не прымае рашэнне, ён проста доіць Расію, выкарыстоўвае гэтыя магчымасці. Ён там закручвае гайкі, там ператасоўвае ложкі в сваім бардэлі. Ну і вось так гэта цягнецца. Так што каму, як кажуць, трагедыя, як для Украіны, для украінцаў, а каму і такая крыніца заробку, як для Лукашенка, і ён цынічна гэтай крыніцай карыстаецца. Рабіце высновы самыя, канешне, пастаянныя і навязлівыя заклікі Лукашэнкі распранацца і працаваць сведчаць пра тое, што лавачка прыкрываецца. Ён гэта цудоўна разумее. А то эканоміка такая, што перспектываў на будучыню мала. Без дыверсіфікацыі экспарту на захад будзе бяда. Людзі ў Беларусі спрытныя, разумныя, захоўваюць частку зберажэння ў цвёрдай валюце, разумеюць, што рана ці позна стагнацыя пераўтворыцца ў абвал. І ўвогуле будьце пільныя, яшчэ прамышляюць махляры. Пад выглядам міліцыі, спецслужба, вось у цяжкі момант яшчэ і махляры. Усё правярайце асабіста. Нікому не верце. Не перадавайце ніякіх кодаў з СМС, не давайце асабістых дадзеных. Нават я ледзь не перавёў махлярам усё, што меў на карце. Добра, што пайшоў у банк, праверыць асабіста, што там адбываецца з рахункаў, папярэдзьце бацькоў, бабуляў, дзядуляў. Каб гэты выпуск не быў такім змрочным, рубрыка «Культура і светская хроніка». У Беларусі з'яўляюцца адзін цуд свету за другім. Усе, відаць, чулі пра унікальны помнік на алеі жанчыну Несвіжы. Якая піар-акцыя! Помнік адразу прыцягнуў увагу, бо яго стылізавалі пад надмагільны помнік. А калі хваля хайпу спала, то манумент накрылі металам. Сделали красиво. А каб хайпануць зноўку, замест «область» на русской мове написали «область», хозяйство Мінскай области. Гениально, вось гэта піар-ход, все написали про гэта. У пагоні за Несвіжам увязаліся іншыя беларускія гарады. У мостах ёсць надвясны мост праз Нёман. Горад мост і там надвясны мост. Самы даўгі ў Беларусі, 193 метры. Там правялі рэканструкцыю, зрабілі падсветку. Глядзіцца, як у Парыжы. Падсветка ўключаецца аўтаматычна са стартам прыцемак і ўлетку выключаецца о 23 гадзіне. І што прыдумалі? Прыязджаеш да гэтага моста, скажам, уначы о 12, плаціш праз QR-код 20 рублёў, падсветка ўключаецца яшчэ на 15 хвілін. Романтыка. Нядаўна функцыя гэтая перастала працаваць, але яна там адлажваецца. 20 рублёў гэта ў разы танней, чым келіх віна на Эйфелевай вежы. Цудоўна. І такія аб'екты з'яўляюцца ў Беларусі як грыбы. І якія аб'екты? Пра некаторыя мы будзем распавядаць у нашых тыднёвых аглядах. Са сканчэннем эпохі лукашызму ёсць патэнцыял для турыстычнага буму ў Беларусі. І давайце напрыканцы пра надвор'е. Па праўдзе, у выхадныя на наступным тыдні надвор'е не будзе летнім. От як я не записываю навінавыя флэшы, надвор'е летнім усё не робіцца. У кашульцы і шортах не пагуляеш, зіма ўсё яшчэ чыхае. З чацвярга 14 траўня будзе больш-менш прыемна, хоць і з дожджыкамі.
Лукашенко і Путін не будзе наступаць на НАТО, на Украіну. Вот не факт, што будзе нейкае наступленне. А лета ў Беларусі наступіць дакладна, я вам гэта гарантую. Гэта быў агляд тыдня на радыё Рацыя. Прашу падпісак і лайкаў. А калі небяспечна, праглядайце відэа да канца. Няхай вам спрыяе Гасподзь. Да сустрэчы.